Александр Класкоўскі, палітычны аналітык інфармацыйнага агентства «Позірк», ужо з намі на сувязі. Спадар Александр, вітаю. Добрый вечар. Старыя чаканні і новыя сустрэчы без канкрэтыкі. Ці пагодзіцеся вы з такім азначэннем гэтай сустрэчы Пуціна і Лукашэнкі? Усё ж такі пэўная канкрэтыка ёсць. Вось сёння было пасяджэнне найвышэйшай рады саюзнай дзяржавы і падпісалі ж чарговую інтэграцыйную праграму на 3 гады. У свой час былі дарожныя мапы, некалі Лукашенко ў 19-м годзе іх пыхліва адкінуў. У 21-м годзе ўжо для яго была іншая сітуацыя і пераробленыя тыя ж мапы, іх назвалі саюзнымі праграмамі, ён падпісаў. Збольшага, мяркуючы па ўсім, яны выкананыя. І вось яшчэ на 3 гады тое, што называюць паглыбленнем інтэграцыі, цяпер гэта ўжо 11 раздзелаў. Але насамрэч гэта праграма ўсё мацнейшай прывязкі Беларусі да Масквы, да імперыі. Па вялікім рахунку гэта гульня па маскоўскіх правілах. Расія, Кремль, яны робяць так, як ім зручней, а разам з тым трымаюць хаўрусніка на кручку. Вось тут ужо згадвалася, што, напрыклад, у сферы стварэння агульных рынкаў нафты, газу і нафтапрадуктаў Расія насустрач не ідзе. З аднаго боку, глядзіце, нібыта і грэх скардзіцца Лукашэнку, бо па добрых, па нізкіх, па боскіх такіх коштах энерганосьбіты ідуць. Але гэта ўсё не прапісана ў выглядзе нейкага такога вось закону ці эканамічнага закону. Калі рынак, то гэта рынак. А тут, як кажуць рускія, па паняццях усё гэта робіцца. Сёння мы даем, пакуль ты добры хаўруснік, а вось нешта не так зробіш, і мы задзярем кошты да неба. Так што гэта толькі на словах раўнапраўная інтэграцыя, а насамрэч Лукашенко на кручку. Вы кажаце пра тое, што Лукашенко на кручку, і у звязку з гэтым я б хацела звярнуць увагу на выказванне Лукашэнкі падчас гэтага паседжання. Ён сказаў, што узгадняў усе свае паездкі ў Афрыку з Владзімірам Пуціним. І ён кажа, там нас чакаюць і ў першую чаргу Расійскую Федэрацыю. Пры гэтым паказваюць усім сваім відам, што гэтыя паездкі ў Афрыку скіраваныя на тое, каб выцягнуць эканоміку уласна Беларусі. То бок, насамрэч, атрымліваецца мэта іншая? Ну, бачыце, у Афрыку і Расія свае шчупальцы цягне. Дарэчы, калі трошкі адыходзіць у бок, мы ж памятаем, што Лукашенко ў свой час Прыгожына, вагнераўцаў запрасіў. Я думаю, акрамя ўсяго іншага, у беларускага правадыра былі планы сумесна з Прыгожыным там асвойваць, так бы мовіць, багацці чорнага кантыненту, там алмазы, золата і гэтак далей. Ну, з Прыгожыным мы ведаем, што стала, але там арудуюць іншыя прадстаўнікі Крамля. І Лукашенко разумее, што тут трэба асцярожна, таму што гаворка пра вялікія каштоўнасці ідзе, і тут з рускім мядзведзем трэба неяк дамаўляцца. Я думаю, што вось такая подбіўка ў гэтай ягонай рэплікі. Таксама Лукашенко казаў пра тое, што на парламенцкіх выбарах, якія чакаюцца ў Беларусі, ўсё пройдзе спакойна. Невядома, навошта ён справаздачыцца пры гэтым Пуціну, калі ён кажа пра тое, што незалежна з'яўляецца Беларусі. Акурат у размове з нашым тэлеканалам палітолог Анатоль Котаў казаў пра тое, што сапраўдная мэта візіту Лукашэнкі да Пуціна – гэта менавіта выбары, то бок захаванне самога Лукашэнкі. Ну, ведаеце, я не прыхільнік тут нейкай канспіралогіі, таму што даволі папулярная такая тэма, але яна чыста спекуляцыйная, што вось Пуцін на гэты раз ужо прымусіць Лукашэнку выкруціць рукі, спіхне яго з пасады, прымусіць да транзіту і гэтак далей. Нават кажуць, што Расія згуляе сваю гульню на выбарах ва ўсебеларускі сход, прасудзе туды сваю пятую калону, і яны потым скінуць Лукашэнку. Ну, ўсё гэта несур'ёзна, таму што ва ўсякім разе унутраную палітыку Лукашенко кантралюе, менавіта пад ягоным наглядам фільтруюцца ўсе гэтыя дэпутаты і ў парламент так званы, і ў мясцовыя саветы, ну, можа, сельсавет там уже на мясцовым узроўні нейкі вертыкальнік вырашае. І што тычыцца складу ўсебеларускага сходу, там мыш не прасцілізне без згоды Лукашэнкі. І паглядзіце, вось на 3 дні ён запрасіў
запрасіў Путін апошняга хаўрусніка, яны там і учора 8 гадзін, як гэты набліжаны да Лукашэнкі тэлеграм-канал рапартуе, сядзелі 8 гадзін. Калі б паміж імі была нейкая вялікая напружанасць, калі б Путін ціснуў, выкручваў рукі, як гэта часта кажуць тыя ці іншыя каментатары, тут не было б такого. Наадварот, мне здаецца, яны адзін аднаго знайшлі, таму што Лукашенко гэта адзін з постсавецкіх лідараў, нават у межах ОДКБ не падтрымалі гэту агрэсію супраць Украіны, колькі там Лукашенко не заклікаў адзіным фронтам выступіць, свая кашуля ва ўсіх бліжэй да цела, і ў Казахстана, і ў Арменіі, і ў іншых. Арменія ўвогуле пакрыўджаная. Так што Путін рады, што ёсць хоць адзін хаўруснік, ён лічыць, што коней на пераправе не мяняюць, і гэты стары конь, так бы мовіць, фігуральна, Лукашенко яму якраз прыдаўся, дарэчы. Ну а Лукашенко ва ўмовах санкцый, па-першае, Путін у 20-м годзе яго падтрымаў, бо іначай невядома, што было б у Беларусі, магла б перамагчы гэта рэвалюцыя. Па-другое, ва ўмовах заходніх санкцый, са ўдзелу у агрэсіі, Расія ўсё ж такі адкрыла свой рынок, дала сваю лагістыку, і гэта дазволіла утрымаць беларускую эканоміку. Так што і Лукашенко ў моманце выйграў, але ўсё гэта, яшчэ раз падкрэслю, цаной усё мацнейшай прывязкі да імперыі, цаной здачы кавалкаў суверэнітэту. Яшчэ з канкрэтаў, хіба што можна назваць падпісанне дакументаў пра стварэнне медыякампаніі Беларусі і Расіі. Яна будзе месяца ў Маскве, і карпункт будзе ў Беларусі. Ці вось гэтае стварэнне гэтага медыяхолдынгу, гэтай інфармацыйнай кампаніі сведчыць пра тое, што барацьба на інфармацыйным фронце, як гэта мы звыкла называем, сапраўды важная цяпер? Так, натуральна. І я думаю, што тут, па-першае, беларускі бок хоча трошкі распілаваць грошай, скажам, наўпрост за кошт Расіі, таму што не стае на прапаганду, яна вельмі пражорлівая, а эфект усё ж такі не вельмі вялікі. І, ну так, гэта ж ідэалогія. Вось паглядзіце, зноў жа, Лукашэнку запрасілі напярэдадні, ў суботу ён там удзельнічаў у мерапрыемствах, прысвечаных 80-годдзю зняцця блакады ленінградскай. Так, гэта сапраўды была трагедыя, шмат людзей тады памерла, мірных жыхароў. Але паглядзіце, Лукашенко вось бядуе па тых ахвярах, але ні слова не кажа пра тое, што сёння гэтаксама мірныя людзі гінуць ва ўкраіне. Яны ў чым вінаватыя. І гэта ж хаўруснік ягоны напаў на іншую краіну і бамбіць там гарады, яны стерлі увогуле Марыюполь, яны Бучу гэту зладзілі, гэтак далей. І таму гэта ўсё, ведаеце, такое, ну, мякка кажучы, няшчырасць і аднабокасць у тым, што згадваюць пра другую сусветную, не згадваюць пра сённяшнія вось гэтыя злачынствы. А чаму так робіцца? Таму што гучыць, што мы нашчадкі вялікай перамогі, таму хай Захад заткнецца, хай не лезуць у нашы выбарчыя кампаніі, у нас тут выбарчы суверэнітэт, а яны, маўляў, нашчадкі нацыстаў зноў узнімаюць галаву, але мы ім дамо па зубам. То бок гэта такое вось грубае, прымітыўнае, з вялікімі нацяжкамі і фальсіфікацыяй апраўдання сённяшняй палітыкі. Лукашенко называе праблемы ў стасунках Беларусі і Расіі, кажа пра тое, што не дамовіліся пра транзіт тавараў, не дамовіліся пра адзіны рынак газу, нафты і нафтапрадуктаў. У сваю чаргу Путін кажа, што створаныя, цытата, «усе умовы для адзінай макраэканамічнай і грашова-крэдытнай палітыкі». То бок Лукашенко кажа пра праблемы, а Путін спрабуе паказаць, што ўсё ідзе тым шляхам, які ён вызначыў. Натуральна, я ўжо казаў, што гэта гульня па правілах Масквы, па вялікам рахунку. Не выпадкова ж, зноў жа, я згадваў, у 19-м годзе Лукашенко узняўся на дыбы, не захацеў тыя дарожныя мапы інтэграцыі падпісваць. Таму што, а яшчэ раней можна згадаць, Лукашенко ж казаў, што нельга ляцець на адным крыле, у нас дзікі крэн у бок Расіі, трэба гэта ўсё выпраўляць. І экспарт, каб на 3 кошыкі раскладаўся, толькі трэць, каб у Расію, яшчэ трэць у так званае далёкае замежжа і трэць у еўразвяз. І некалі амаль што ўжо гэта дасягнулі.
цягнулі. А цяпер зноў дзікі перакос у бок Расіі, або на яе рынок прадаецца прадукцыя, або праз Расію ідзе там ці марскім шляхам, ці чыгуначным, а гэта таксама пастка, гэта таксама залежнасць ад імперыі. Таму ўсё гэта выгадна Маскве, і Пуцін у такіх мажорных тонах выступае. Лукашенко ж па-ранейшаму разумее ўсю гэту небяспеку імперскую, але яму няма куды падзецца. Таму ён так асцярожна прагаворвае вось гэтыя праблемы, але ўжо узнімацца на дыбкі і зноў, як некалі упарціцца, ён ужо не можа. Так што і вось гэта спаўзанне ў пашчу імперскага цмока, яно, на жаль, працягваецца. Дзякую за гэтую размову. Александр Класкоўскі, палітычны аналітык інфармацыйнага агенцтва «Позірк».